Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра раман «Меч князя Вячкі». Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. У рамане апісваюцца падзеі 13 стагоддзя. Распавядзіце, калі ласка, пра гістарычную эпоху. Сапраўды, раман «Меч князя Вячкі», ён датычыцца самага пачатку 13 стагоддзя, вось першых 2 дзесяцігоддзяў гэтага часу. Эпоха вельмі складаная, вельмі драматычная. Па-першае, слабее полацкае княства. Аснова беларускай дзяржаўнасці. Яно слабее, дзеліцца на ўдзелы, паміж князямі вядуцца спрэчкі такія. І ў гэты час у вусці ракі Дзвіна з'яўляюцца крыжакі. Крыжакі выкарыстоўваюць слабасць полацкага княства і ціснуць на тое, каб забраць землі балтаў. Землі ліваў, ладгалаў, земгалаў, якія вось балтыйскіх плямёнаў на тэрыторыі сучаснай Латвіі і Літувы часткова, каб яны перайшлі пад патранат тэўтонскага ордэну. І ў гэты час, канешне, разгортваецца вельмі сур'ёзная барацьба. З каго пачаўся раман? Раман пачаўся з ягонага аўтара Леаніда Дайнекі. Леанід Дайнека, ён нарадзіўся ў 1940 годзе у Клімавіцкім раёне сучаснай Магілёўскай вобласці. Леанід Дайнека быў паводле адукацыі журналістам. Ён працаваў у многіх рэдакцыях і ў канцы 80-х гадоў пачаў займацца гістарычнай прозай. Напісаў некалькі раманаў, у тым ліку «Меч князя Вячкі», за які атрымаў дзяржаўную літаратурную прэмію імя Івана Мележа. Напісаў раманы «След ваўкалака», напісаў раман «Жалезныя з жалуды», і ён стаў такім адным з самых славутых беларускіх пісьменнікаў новага часу. Пайшоў жыцця ён у 2019 годзе. Сюжэт і галоўны герой. Калі казаць пра сюжэт, то у ім апісваецца жыццё князя Кукенойса, Вячаслава Барысавіча, ці скарочана Вячкі, і ягонае змаганне з крыжакамі. Гэты сюжэт, ён паказвае адначасова дзве лініі. Першая лінія – гэта полацкі летапісец і лёс полацкага летапісу. Што важна ўвогуле захаваць, данесці да нашчадкаў сапраўдную гісторыю полацкага княства. Таму што ён, князь Вячка, паходзіць з дынастыі полацкіх князёў. І ён патрыёт полацкага княства адзінай магутнай дзяржавы, полацкай. А другая гісторыя – гэта гісторыя такога змагання збройнага, што нельга адступаць са сваёй зямлі, таму што калі ты сваю зямлю аддасі чужынцам, то, у прынцыпе, ты ўжо на яе не вернешся, ты на яе будзеш выгнаннікам і эмігрантам. Таму вось гэтыя дзве асноўныя лініі – праўдзівая гісторыя і адстойванне сваёй радзімы. «Меч князя Вячкі». Чаму такая назва? У рамане ёсць такая сцэна, калі князю Вячку прызначаюць асноўным абаронцам гораду і асноўным абаронцам ад крыжакоў. І вот полацкая веча збіраецца і вырашае уручыць яму меч полацкіх князёў. Гэты меч называецца Усяслаў, у гонар князя Усяслава Полацкага. І вось меч князя Вячкі – гэта гісторыя мяча Усяслава. Яго вось так доўгі час выкоўваюць, яго робяць такім мячом, якім ён будзе змагацца. І вось гэты меч Усяслаў, ён, калі князь Вячка загінуў, ён перадае свайму дружынніку, каб ён працягнуў змаганне. Андрусь, вашы ўласныя ўражанні ад рамана? Мне ведаеце, што адразу спадабалася ў гэтым рамане? Тое, што ён напісаны вельмі дынамічна. Некалькі сюжэтных лініяў. Там ёсць, напрыклад, лінія такая «Якаў Палачанін» будзе змагацца. Ёсць лінія летапісца полацкага, ёсць лінія там князя Владзіміра і гэтак далей. І ёсць лінія нямецкіх рыцараў, епіскапа Альберта і Генрыха Латвійскага. І гэта вось ідзе змаганне. Вось полацкі летапісец піша свой летапіс, і Генрых Латвійскі, ён піша свой летапіс. І вось аўтар Леанід Дайнека, ён апісвае, як па-рознаму глядзяць на гісторыю крыжакі і як глядзяць на гісторыю палачаня. І вось гэта змаганне двух наратываў, як сёння, двух аповедаў пра гісторыю. От мяне гэта вельмі моцна зачапіла.
І што вельмі важна, словы епіскапа Альберта. Альберт кажа, што мы гэту зямлю заваюем, але мы яе ніколі не заваюем да канца, пакуль тыя людзі, якія на ёй жывуць, не ўспрымуць наш погляд на гісторыю. Як толькі яны ўспрымуць, мы да канца заваявалі. І вось гэта мяне так, я яго чытаў проста некалькі разоў і вельмі мяне моцна так чапляла, бо гэта праўда. І другі момант, гэта тое, што князь Вячка, ён страціў сваё княства, страціў сваю вотчыну, але ён не страціў імпэту для барацьбы. І ён працягвае змагацца ў Юр'еве. Юр'еве ці Дербце. Гэта тэрыторыя Эстоніі, сённяшні горад Тарту. 1224 год, ён згіне пры абароне гэтага гораду. І ён змагаецца да канца. І вось, нягледзячы на тое, што такі трагічны канец, але аўтар нам кажа, Леонід Дейнека, ён кажа, што гэта не канец гісторыі, гэта проста этап змагання. Вось такі, з аднаго боку, трагічны, а з іншага аптымістычны канец. Актуальнасць такіх твораў. Актуальнасць такіх твораў у тым, па-першае, што ён дае нам уяўленне пра нашу гісторыю. Час, можам сказаць, што мала вядома ўвогуле гэты князь Вячаслаў Барысавіч. У прынцыпе, там такі спецыялісты, гісторыкі маглі яго ведаць. А дзякуючы гэтаму раману, ён такі шырока вядома, ў школьнай праграме нават вывучаецца. І на сённяшні час вось гэта наша гісторыя. І актуальнасць яшчэ ў тым, што, канешне, ён захоўвае памяць пра такія яскравыя старонкі барацьбы полацчыны. Полацкае княства зыходзіла з гістарычнай арэны, але гісторыя Беларусі працягвалася. І яно сведчыць пра тое, што ў самыя трагічныя часы вельмі важна пазіцыя людзей. Калі людзі будуць моцна трымацца, моцна верыць у Бога, дарэчы, там вельмі вялікі такі рэлігійны аспект, моцна будуць верыць у Бога, моцна трымацца за сваю зямлю, то ў пэўны час Бог верне сваю дзяржаву. І працяг гэта рамана, гэта раман «Жалезныя жалуды», калі сапраўды ўтварылася Вялікае княства Літоўскае. Вось гэта, мне здаецца, вельмі важна. Твор «Меч князя Вячкі» пераносіць чытача ў пачатак 13 стагоддзя. У той час на полацкае княства абрынулася крыжацкая навала. Большасць герояў рамана – гістарычныя асобы. Да іх ліку адносіцца і галоўны герой твора князь Вячка, мужны абаронца і непрымірымы вораг крыжакоў. Вачыма пісьменніка мы бачым патрыёта і свабодалюбівую натуру. Кніга напісана займальна, з напружанай інтрыгай, якая ўзмацняе эмацыянальны тон твора. Леаніда Дейнеку называюць сейбітам на ніве нацыянальнага адраджэння, які працаваў не дзеля воплескаў і амбіцыяў. Ягоная мэта была шчодры ураджай. Яго творы – гэта павучальны і памятны погляд на гісторыю, якая, як вядома, мае быць настаўніцай жыцця. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, калі ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!